Напераду мінулае, усім добрага дня. Мы са свайго боку прыкладзем максімум намаганняў, каб зрабіць яго гэткім. Тым больш, што памагатыя нам у гэтай справе вельмі прафесійныя. Мы на Жыткаўшчыне. Рушым глыбей у раён. Раю трымацца побач. Не лішнім будзе павітацца яшчэ раз. Мы збіраемся ў мінскай студыі, каб усім разам вернуцца ў мінулае, ў чэрвень месяц. Менавіта тады мы вандравалі па Жыткавіцкім раёне. Усе прыемнасці і цікавасці тае нашай экспедыцыі будзем узгадваць разам з аранжыроўшчыкам Кірылам Ермаковым і спявачкай Вікторыяй Алешка. Прывітанне. Прывітанне. Найперш крыху фармальнасцяў, адновім у памяці інфармацыю пра нашу сённяшнюю госцю. Вікторыя Алешка, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь. Творчую кар'еру пачынае ў 1993 годзе. У 96 становіцца ўладальніцай гран-пры гарадскога фестывалю маладых выканаўцаў эстраднай песні «Белая Русь». Праз год выхаванкай народнага артыста Рэспублікі Беларусь кампазітара Васіля Раінчыка і салісткай маладзёжнага тэатра эстрады. Удзельніца і пераможца шматлікіх нацыянальных і міжнародных фестываляў і конкурсаў. Ой, делы вала, выговаривала, ой, делы вала, выговаривала, против милого стояла, разговаривала. Косив козак сіно, як била погода, плакала дівчина, як била молода. Вось мы і прыехалі гэтым разам у вёску Рычоў. Чым яна можа парадаваць нас, будзем высвятляць разам. Што ж, пайшлі. Плакала, ридала, аж личко змарніло. Навірно, дівчина віночка жаліла. Навірно, дівчина віночка жаліла. Не только веночка, а й темные ночи. Распустила косы на все свои плечи. Распустила косы на все свои плечи. Косы распустила, жалю наробила. Ой, жалю, мой жалю, великой печалю. Ой, жалю, мой жалю, великой печалю. Ой, жалю, мой жалю, великой печалю. Любив козак дівку, тепер покидає. Любив козак дівку, тепер. У даўнішнія часы, калі на Тураў напалі ворагі, абаронцы прыціснулі іх да мясцовай рачулкі Сцвігі. Тым не было куды дзявацца, адсюль чуўся енк ды крык, таму месца назвалі Крычаў. Пазней на гэтым месцы пачалі сяліцца людзі, а вёску сталі называць Рычоў. У мінулым стагоддзі паселішча ўваходзіць ва ўладанні князёў Глінскіх. Жыхары займаюцца сплавам лесу, рыбалоўствам і земляробствам. Першыя пісьмовыя ўспаміны пра Рычоў тычацца 1797 года. Згодна з імі, Свідрыгайла Альгердавіч падараваў Рычоў князю Михаілу Васильевичу. Посею гурочки близко над водою, сама буду поливать дробною слезою, сама буду поливать дробною слезой. Ой, растут. Гурочкі, шырокія лісточкі. Не бачыла міленькага 4 гадочкі, не бачыла міленькага 4 гадочкі. Ой, тады бачыла, як валы займала. Не посмела сказать здравствуй, бо маці стояла, не посмела сказать здравствуй, бо маці стояла. А маці стаяла, а бацька дзівіўся. Ну а мы па-ранейшаму ў мінскай студыі сёння з аранжыроўшчыкам Кірылам Ермаковым шукаем песню для Вікторыі Алешка. Адразу хочу вам сказаць, што песня «Пасею гурочкі», вось колькі мы ездзім, я яе амаль што ў кожнай вёсцы чую. Яна, мусіць, па папулярнасці такая ж, это чырвоная вішня з-пад кораня выйшла. Гэта па-першае, а цяпер хацела пачуць ваша ўспрыманне. Я так зразумела, што табе, Віка, песня спадабалась. Да, мне понравилось. Я вообще люблю песни, которые имеют какую-то мелодию, и не просто какую-то, а чтобы эта мелодия запоминалась, чтобы она сразу ложилась на ухо. Поэтому вот, видимо, так любят ее везде петь. Мне песня понравилась, и можно было бы из нее что-то сделать, но вот поскольку она действительно часто встречается, возможно, конечно, стоит поискать еще что-то, но я думаю, коллектив нам даст хороший выбор, и мы услышим еще ту песню, которую мы вместе переделаем. Нават не сумнявайцеся. Ведаеце, мы заўжды апроч песняў шукаем нейкія іншыя прыкметы даўнішніх часоў. І вось менавіта ў вёсцы Рычоў нас здзівіў досыць малады тамтэйшы жыхар, які зладзіў уласную сядзібу на старажытны лад. Мы ў яго пагасцявалі, вы ж зараз завітайце хаця б віртуальна. У мяне тут така бацькі, дзеды, прадзеды, наш старинный род. Нас, як вам сказать, мой прадед, он свой млын был тут таке. Сам я все сам. Вот лежу, придумаю что-нибудь, рисую узоры, там, вырезаю. Плету сам, все сам. Ну, колись така, тут така селище, я помню, ще по детству батька, то тоже такие плетени стояли у нас тут така кругом. Ну, я вот решил тоже восстановить по старинке, я все с дерева, не, железом не хочу, я все с дерева делаю, с подручного материала. Ну, я еще только начинаю это все делать. У меня в планах много. Тут я хочу еще баню сделать. Озерце вот колись у нас тут такое было, такое красивая рыба годовалась. Батька покойная, царство ему небесное. Я хочу восстановить это все. Старажытная вёска Рычоў са сваім багатым мінулым і не менш шчодрай сапраўднасцю. Працягваем слухаць цудоўныя самабытныя спевы. Панядзелак да дзяўчыны сватаецца Ваня, не пойду я за яго, бо пусты карман. Давай, родной мой, давай, родной мой, ой, думала я, передумала я, от воду березу далекая живя. У аўторак Михаил заехал в сваты, не пойду я за яго, бо ён дурнаваты. Давай, родной мой, давай, родной мой, ой, думала я, передумала я, от голову бережу далекая живя. У Антона у середу приехали свататься, девка засмеялась, а Антон мне не нравится. Давай, родной мой, давай, родной мой, ой, думала я, передумала я, от голову бережу далекая живя. У четверг Михаил заехал в сваты, не пойду я за яго, бо ён глуховаты. Давай, родной мой, давай, родной мой, ой, думала я, передумала Непадалёк ад Рэчова археолагі адшукалі курганы 10-13 стагоддзяў. На паўночным ускрайку вёскі захавалася 40 з 211 насыпаў. У 1795 Рэчоў уладанні Патоцкіх. Тут дзейнічае Свята-Міхайлаўская царква, дзе захоўваюцца метрыкі з 1797 года. У 1814 за месца старэлага ўзводзіцца новы драўляны будынак храма. У 1885 у Рэчове ў наёмным доме адкрываецца школа, пад якую ў 1920 выдзяляецца нацыяналізаваны будынак. Ой, дзяўчына по грибы ходила, в зеленому гаю заблудила, в зеленому гаю заблудила. Да й прибігла зеленому дубу, ой, я тута ночевать буду, ой, я тута ночевать буду. Я думала, що дуб зелененький, а що стоїть козак молоденький, а що стоїть козак молоденький. Ой, козаче, козаче, лентяю, виведь мені зеленого гаю, виведь мені зеленого гаю. Виведь мені зеленого гаю, бо й сама я дорожки не знаю, бо й сама я дорожки не знаю. Сёння ў кампаніі са мною ў сталічнай студыі заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Вікторыя Алешка. Пры дапамозе нашага штатнага аранжыроўшчыка Кірыла Ермакова яна шукае для сябе песню. Мне кажется, что любая белорусская песня цепляет за душу, и, в общем-то, мне как-то хочется тоже, почему бы и нет, исполнить и ее. А ты да тэксту прыслухоўваешся, табе змест вот? И да, к тексту, конечно. Ну, у нас же все белорусские песни о чем? О любви, или о разбитой любви, или, наоборот, о счастливой любви. В общем-то, тут, как говорится, все подходит. Як вы зразумелі, песні падабаюцца амаль усе, але ж мы не будзем выбіраць, пакуль не паслухаем усё до конца. А мы па-ранейшаму ў вёсцы Рэчоў, тут нас радуюць непаўторнымі палескімі спевамі. Продай, милый, сивые бычки, купи ты мне чаровички, бо я панского роду не ходила. Продай, милый, ты царицу, купи ты мне две сподницы, бо я панского роду прибираться люблю. Продай, милый, ты коня, купи горелки и вина, бо я панского роду пью горелочку, як воду. Я стал милый продавать, на милый куповать, нечем в хате запалить и нечем детям не сварить. Ти ты милый измурел, ти ты милый ишалел, нечем в хате запалить и нечем детям не сварить. Непадалёк ад Рэчова, як распавядаюць старажылы, ёсць возера з чорнай вадой. Кажуць, некалі вадзіліся там розныя дзівосныя гады. Бацькі нават забаранялі дзецям туды хадзіць. Казалі старыя людзі, што возера гэтае не мае дна, бо ніколі, нават у самую спёку, яно не высыхала. Па легендзе, жыла на хутары маладая дзяўчына, і нічога яна не баялася. Пайшла неяк на возера паласкаць рушнікі, і ёй скруціла рукі. Ну а пакуль вы слухаеце старажытныя беларускія песні, я завітаю менавіта ў гэтую хату. Тут, як мне распавялі, пякуць хлеб па даўнішнім бабкіным рэцэпце. Вот на эту порцию 1 литр молока, 4 яйца, 100 грамм дрожжей, 8 ложек сахара, 12 ложек подсолнечного масла. И муки так, вот 3-литровая банка. И его я мешу до тех пор, пока не будет отставать от руки. А скажыце, як вашай мамкі бабы? У них была деревянная одежка. Удежки расчиняли, а пекли на лопату на деревянную и у печь на лист с капусты отломают, с капусты или там. А чаму на капусту? Яна не прыгарала? Оно чищей, а в печи попел. Катаем колбаску, а на косичку надо аж 3 полоски. Так вот, вот такие режем полоски. И сколько оно печется у печи? 1,5 часа. Великий пирог, вон. 1,5 часа вот этот А вот пекла. калі няма печи, колькі пекчы у духовцы? То самое, хлеб должен так и само пектись, а як же ж. И вот должны стоять, покуль не ровно затем не станет, даже еще и чуть выше. Тогда только в печь надо его ставить. Пекли караваи на свадьбы, пекли паски, вот похожие на этот каравай, на Пасху, на Троицу пекут, булочки, пирожки такие всякие. Я на речку сигнала, спотыкнулась, упала, за что мать меня била, как я хлопцев не любила. А я на речку, на только рынок, на Симона, на Ивана Кучера. Гай, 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 зелененький, на что хлопца полюбила, что и молоденький. Ой, червона сока, черный брон казака, на что мать родила, как девчина любила. Ой, ты мамка моя, а я донька твоя, треба было навчать, як маленькая была. А я маленькая, и не треба человека, ни старого, ни малого, ни среднего такого. Гай, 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 зелененький, на что хлопца полюбила, что и молоденький. Ой, червона сока, черный брон казака, на что мать родила, как девчина любила. А девчина горница, да казака горница, а казак як корова, як у баржу, так і в гору. Коли я вам так учила, никогда не захочу. І зноўку сюды да нас у мінскую студыю будзем разам з Вікторыяй Алешка слухаць песні, пачутыя намі ў экспедыцыі па Жыткавіцкім раёне. Мае ўражанні, песня наўрад ці вельмі старая, таму што ў яе такая неправільная структура для народных песень, як любіць Кірыл з прыпевам адразу. Вось. Я Віка, па табе бачыла, што ты аж прыплясаць пачала. Да, я люблю такие веселенькие песни. Во-первых, я уже сразу понимаю, что она пойдет на ура. В любом концерте. Да, в всё любом сразу. концерте публика будет с удовольствием, если не танцевать, пританцовывать, то аплодировать с удовольствием. Ой, выйду я на улицу погулять. На улице всё трава мурова. На улице всё трава мурова. Где не гляну, то чужа сторона. Ой, сторонка, ты сторонушка моя, як мне тебе призабудься, як мне тебе призабудься. Вось бачыце, у адрозненне ад вас, я з большым задавальненнем слухаю менавіта вот гэтую песню. Мне вось сэрца рвецца, калі я это слухаю. Ну, вообще мелодия приятная. И, конечно, всегда на контрасте выгоднее звучит акапельное пение, нежели когда, вот, как говорится, всем скопом, яху, и скоки там, и так далее. Поэтому, ну да. Не знаю, нужно сейчас сесть, попробовать и сделать. Я думаю, что, наверное, время не будем мы терять. И Да, я думаю, остановимся на этой песне. Хорошо. Як вы самі зразумелі, з песняю, з пэўнымі цяжкасцямі, але вызначыліся. І зараз мы з вами будзем назіраць за працэсам яе пераўтварэння ў нашай студыі гуказапісу. Вика, все, с самого начала начинаем. Несколько дублей делаем. Поехали. Раз, два, три и. Ой, выйду я на улицу погулять. На улице все трава мурава. Хорошо, давай еще один дублик. Все хорошо, так же, но еще лучше. На улице все трава мурава. Где не гляну, то чужа сторона. Отлично, и припев остался. Поехали. Прыгожая старажытная беларуская народная песня з гэтага моманту набывае новае жыццё. Слухайце яе ў выкананні Вікторыі Алешка і вяртайцеся да нас роўна праз тыдзень. Буду чакаць.